Прывітанне, сябры! Перад тым, як мы перайдзем да аналізу легітымнасці беларускай улады, вось вам адзін цікавы факт. Маё папярэдняе відэа, прысвечанае аналізу працы беларускіх спецслужб супраць радыкальных рухаў, цягам прыкладна тыдню набрало каля 650 праглядаў. Але праз некалькі дзён іх стала каля 350. Потым каля 200. YouTube папросту зняў прагляды з лічыльніка. Больш за тое, сервіс увёў абмежаванне па ўзросце. Зараз відос увогуле не могуць паглядзець людзі, не зарэгістраваныя на сервісе. Што гэта? Хітрыкі спецслужб альбо памылкі алгарытму? Я не ведаю. Аднак, калі вы хочаце і надалей глядзець радыкальную аналітыку, слухаць анархісцкае слова, раю вам проста зараз падпісацца на мой канал. Зрабіць гэта вельмі проста, 2 клікі. Проста цісніце «Падпісацца» і званочак побач. Апавяшчэнні аб кожным новым відосе будуць прыходзіць вам на мыла. А зараз да справы. Сёння мы пагаворым аб тым, што такое легітымнасць і ці маюць права кіраваць намі тыя, хто зараз кіруе. Для пачатку азнаёмімся з загалоўкамі беларускай незалежнай прэсы, датычнымі міліцыі за апошнія некалькі месяцаў. У Менску міліцыянт прастраліў нагу мужчыне, той нібыта спрабаваў забраць пісталет. У Магілёве міліцыянты згвалтавалі мужчыну дручком. Міліцыянты збілі чалавека, а пракуратура кажа, што ўсё па закону. На зямлю, рукі за спіну, міліцыя ў масках уварвалася да берасцейскага блогера. Надзелі кайданкі, збілі з ног і ў машыну. Віцеблян пад канвоем і ў кайданках адвезлі на псіхіятрычную экспертызу. Збілі і павезлі ў лес. Міліцыя жорстка затрымала мянчанку. Білі па геніталіях, пагражалі засунуць швабру ў анал. Што агульнага ва ўсіх гэтых выпадкаў? Ні за адзін з гэтых выпадкаў гвалту ні адзін супрацоўнік рэпрэсіўных служб не быў пакараны. Гэта значыць, што дзяржава як інстытут і начальнікі як каста лічаць такія паводзіны прымальнымі і дазвольнымі. У той жа час, калі іншы чалавек, не міліцыянт, пажадае збіць іншага, то дзяржава адразу ўзгадае, што існуе такая штука як закон, і чалавек гэты будзе пакараны, можа нават сесці ў турму. Такім чынам, у Беларусі існуе вузкая група людзей, якой дадзеныя самыя шырокія паўнамоцтвы на ўжыццё гвалту супраць усіх астатніх, супраць нас з вамі. Запомнім гэты момант, ён нам яшчэ прыгадзіцца. Ідзем далей. Маёмасная нероўнасць ні для каго не сакрэт. І хто ж з беларусаў знаходзіцца ў шэрагу самых багатых? Абсалютна чакана, гэта кіраўнік краіны і яго прыбліжаныя. Пачнем з кіраўніка. Гадзіннік Лукашенка Патек Філіп каштуе $17 000. Картэж Лукашенка падчас ягонага візіту ў Кіеў у 2017 годзе складаўся з 7 машын. Шкода Супер-Бі, 2 аўто, Мерседес В221 С-класа, Мерседес В222 С-класа, Toyota Land Cruiser J200, Volkswagen T6, 2 аўто. Агулам кошт картэжу складае каля $392 000. У розных ацэнках Лукашенка мае ад 9 до 20 рэзідэнцый. Па ўсёй відавочнасці самая дарагая палац незалежнасці, які каштуе $135 мільёнаў. Кошт рэзідэнцыі ў Драздах складана ацэніць, але на тэрыторыі катэджнага пасёлку, у межах, дзе, як лічыцца, не месцяцца іншыя чыноўнікі, а толькі Лукашенка, не менш за 30 катэджаў. Самы вялікі з іх плошчай 2000 квадратаў. Колькі каштуе ўсё гэтае дабро? Бліжэйшы да гэтага месца сціплы катэджны дом на вуліцы Дароўскай плошчай 250 квадратаў з 9 соткамі зямельнага ўчастку каштуе $800 000. Памнажаем на 30. Такім чынам, па самых сціплых адзнаках катэджны комплекс у Драздах будзе каштаваць $24 мільёны. А насамрэч нашмат больш, бо мы не палічылі прадметаў раскошы, не ўзялі да ўвагі аздаблення, працы абслугі і аховы. Дададзім сюды яшчэ 7 рэзідэнцый, ацэнім іх па самай ніжняй планцы і атрымаем суму ў $164,6 мільёна. Прэзідэнцкі самалёт каштуе, па словах самога Лукашэнкі, $100 мільёнаў. Такім чынам, нават самы павярхоўны агляд з аналізам інфармацыі выключна з адкрытых крыніц дае нам суму толькі прадэманстраванай маёмасці Лукашэнка ў $265 900 000. Для параўнання, гэта 1,7% прыбытку дзяржаўнага бюджэту ўсёй Беларусі за 2018 год. У аднаго чалавека. А як жа набліжаныя? Лідзія Ярмошына неаднаразовымі фальсіфікацыямі на выбарах зарабіла сабе катэдж у $300 000.
Гадзіннік старшыні Савета Рэспублікі, былога прэм'ер-міністра Мясніковіча, каштуе $34 000. Электрамабіль, на якім у 2009 годзе паявіўся на публіцы Коля Лукашенко, каштуе $20 000. Нават самыя багатыя з бізнесменаў і тыя, звязаныя з Лукашенко наўпрост. Паглядзім на спіс самых паспяховых і ўплывовых бізнесменаў па версіі інтэрнэт-выдання «Ежедневнік». Як мінімум трое з уладальнікаў 4 першых месцаў прама ці ўскосна звязаныя з дзяржавай. Некаторыя нават знаходзіліся на дзяржпасадах. Аб тым, што тыя шпекціў і тапузідзіс гэта кашалькі Лукашенка, гаварылася ўжо не раз у шэрагу журналісцкіх расследаванняў. І за даказаную сувязь з сям'ёй гэтыя людзі нават у свой час трапілі пад санкцыі Еўрасаюзу. Як бачым, дзяржава і капіталісты – гэта дзве часткі адной групоўкі. Важны момант – каласальная непразрыстасць бюджэту краіны. Расходы на сілавыя структуры ў 2018 годзе выраслі на 18%, на агульнадзяржаўную дзейнасць на 27%. Але ж калі кладзеш у адну кішэню, то з іншай трэба забраць. Здагадайцеся, якія траты былі ўрэзаныя дзеля прэзідэнта і сілавікоў? Канешне ж, адукацыя і ахова здароўя. Такім чынам відавочна, размеркаванне рэсурсаў у краіне адбываецца крайне няроўна. Каласальныя грошы і багацце атрымліваюць тыя, хто так ці інакш звязаны з дзяржавай. Сумы рэсурсаў і грошай, якімі яны валодаюць, завоблачныя. Размеркаванне агульных рэсурсаў краіны адбываецца крайне закрыта і непразрыста. І размяркоўваюць гэтыя грошы, нашы агульныя грошы, тыя ж самыя людзі, якое супадзенне іх з нас вытрасаюць праз падаткі і законы. Размеркаванне рэсурсаў адбываецца такім чынам, што ільвіная іх доля ідзе не на палепшэнне нашага з вамі жыцця, а на тое, каб трымаць нас з вамі ў страху і пад кантролем. Іншымі словамі, нас б'юць і за намі сочаць за нашыя ж грошы, і гэта другі важны момант. З матэрыяльнымі рэсурсамі разабраліся. А як жа размеркаванне ўлады? Фармальна Беларусь – прэзідэнцкая рэспубліка. Ёсць Канстытуцыя, і ў Канстытуцыі запісана, што правы і свабоды кожнага з'яўляюцца прыярытэтам дзяржавы. Галоўныя органы ўлады, прэзідэнт і парламент, фармальна абіраюцца ўсеагульным галасаваннем. На самой справе урад, то бок усе міністры, назначаюцца Лукашэнкам. Суддзі назначаюцца Лукашэнкам. За апошнія 22 гады ніводная прапанова Лукашэнкі не была адхіленая парламентам. Мясцовае самакіраванне зведзена на нішто. Удзел грамадзян у палітыкі зышоў на удзел у выбарах 2 разы на 5 год. Але і тое галасаванне фэйкавае. З 1994 года ні адны выбары ў Беларусі не былі прызнаныя міжнароднай супольнасцю. Дэ-факта, ні адна асоба ў сённяшняй уладзе не з'яўляецца выбарнай. Таму што ўсе яны, ад прэзідэнта да самага апошняга парламентарыя, захапілі уладу насуперак законам той дзяржавы, якой яны самі і кіруюць. Роль працоўнага, студэнта, пенсіянера ў кіраванні дзяржавай імкнецца да нулю. Кволыя спробы паўплываць на нешта, на прыняцце рашэння ў сваёй краіне, у лепшым выпадку ігнаруюцца, у горшым караюцца. Такім чынам, шараговы грамадзянін Беларусі не мае амаль аніякага ўплыву на палітыку. Мы з вамі не маем улады вырашаць важнейшыя пытанні нашага жыцця. І гэта трэці важны момант. Ты чаго гэта ўсё? У сваім аналізе я надаю вялікае значэнне канцэпцыі легітымнасці. Што такое легітымнасць? Гэта ступень прызнання правамочнасці ўлады. Легітымная ўлада – гэта тая, чыё права ўладарыць прызнанае людзьмі. Нелегітымная – ўладарыць насуперак волі народа. Пасля Вялікай французскай рэвалюцыі 1889-94 гадоў і зацятай барацьбы супраць феадалаў у Еўропе, а потым і ва ўсім свеце змянілася парадыгма палітычнага мыслення. Дзяржава – гэта больш не кароль і ягоныя падданыя, не халопы і баяры, а супольнасць раўнапраўных грамадзян. Кіраўнік – гэта толькі наёмны менеджер, прызваны кіраваць на карысць усім. Канешне, маёмасная нероўнасць і інстытут наёмнай працы моцна падкошваюць гэтую ідэальную мадэль грамадзянскай роўнасці. Але тут важны сам факт яе дэкларавання, заключэння пэўнага кантракту між грамадзянамі і начальнікамі. І калі мы паглядзім на палітычную мапу свету, то пабачым, што пераважная большасць краін кіруецца, прынамсі на словах, законамі прававой дзяржавы і грамадзянскай роўнасці. Тут важна зразумець, што такія кіраўнікі і такая дзяржава могуць уладарыць
толькі пры згодзе маўклівай ці актыўнай пераважнай большасці насельніцтва. Калі гэтай падтрымкі не будзе, то гэтых кіраўнікоў попросту не абяруць, абяруць іншых. Гледзячы на рэвалюцыі ва ўсе часы і ў розных краінах, не цяжка зразумець, што ні адзін кіраўнік не ўстаіць, калі супраць яго абрынецца большасць насельніцтва ягонай краіны. Усе паспяховыя рэвалюцыі апошніх часоў перамагалі пры умове ўдзелу ў іх 5-15% насельніцтва краіны. Максімум 15% дастаткова, каб зрынуць любую ўладу. Нават Майдан ва ўкраіне перамог пры ўдзеле ў ім максімум 1 мільёна чалавек. Гэта ўсяго 2,5% насельніцтва ўкраіны. Адсюль вынік. Стабільна і трывала уладарыць людзьмі можна толькі пры хаця б фармальнай згодзе большасці з іх. І ў гэтым, дарэчы, сакрэт ліберальных дэмакратый Захаду. Ніколі не задумваліся, чаму з канца Другой сусветнай вайны па сённяшні дзень у гэтых краінах Заходняй Еўропы, не адбылося аніводнай рэвалюцыі. Хаця колькі было паўстанцкіх груп і ўзброеных арганізацый, якія ставілі сабе мэту звяржэння ўлады. РАФ у Германії, ІРА у Паўночнай Ірландыі, ЭТА у Гішпаніі. У Італіі былі чырвоныя брыгады і новы парадак. І многія іншыя. Былі буйныя бунты. Асобныя групы насельніцтва адчайна змагаліся за свае правы. Многія паклалі жыцці, каб зрынуць свой урад. Але народных рэвалюцый не было. Чаму? І таму, што большасць людзей прызнавала і, відаць, прызнае права гэтых кіраўнікоў, якіх яны абралі падчас выбараў, уладарыць над імі. Людзі вераць тым органам улады, якія яны абралі, і лічаць іх сваімі законнымі прадстаўнікамі. Хаця не трэба забывацца, што такое ўяўленне ў вялікай ступені ілюзія, а ліберальная дэмакратыя – гэта проста іншая форма кантролю, меншасці за большасцю. Аднак, якую ж тады ўладу можна назваць сапраўды легітымнай? На мой погляд, толькі тую, дзе ўлада пораўну размеркаваная між усімі грамадзянамі, дзе кожны мае столькі ж паўнамоцтваў адносна свайго жыцця, колькі і любы іншы. Пытанне легітымнасці кіраўнікоў здымаецца самое сабой, там, дзе людзі усе ключавыя пытанні свайго жыцця вырашаюць наўпрост, самастойна, праз органы прамой дэмакратыі, саветы, асамблеі, лічбавыя інструменты. Пры такім падыходзе адпадае сама неабходнасць у пераважнай большасці кіраўнікоў, а тыя, што застануцца, будуць мець пераважна тэхнічныя функцыі. Іх дзейнасць мусіць быць цалкам празрыстай і паднагляднай. Калі людзі абмяркоўваюць усе свае пытанні гуртом і прымаюць рашэнне разам, то і адказнасць за прынятыя рашэнні ляжыць на саміх людзях, а не на начальніках ці лідарах. І пытанне, чаму ты вырашыў, што можаш мной кіраваць, здымаецца само сабой, калі мы кіруем сабой самі. І гэта тое, да чаго мы імкнемся. А як жа называюцца тыя, хто ўтрымлівае ўладу не на аснове кантракта з падначаленымі і не на аснове законаў, абавязковых для ўсіх, а выключна толькі з сілай і гвалтам? Банда. Бандыцкая дзяржава з'ява не унікальная. Яна ўяўляе сабой сітуацыю, калі група людзей, прыкрываючыся фармальнымі інстытутамі дзяржавы і права, кіруе насельніцтвам праз прамы гвалт пры нулявой ці мізернай легітымнасці. Яе абавязковымі прызнакамі таксама служаць прамы рабунак насельніцтва і поўная адсутнасць улады ў людзей. Памятаеце, аб чым мы казалі вышэй? Прыкладам бандыцкай дзяржавы можна назваць сённяшні рэжым Башара Асада ў Сірыі, які знішчае нелаяльнае насельніцтва праз прымяненне хімічнай зброі. У апошнія гады амаль аформіўся пераход у бандыцкую дзяржаву ў Расіі, хіба што легітымнасць там яшчэ прысутнічае за кошт немаверных высілкаў прапаганды. Бандыцкія рэжымы заўсёды нестабільныя, бо мусяць выдаткоўваць проста касмічныя сродкі на кантроль і гвалт. У сённяшнім свеце рухомым, складаным, з небывалым доступам мас да інфармацыі, такія рэжымы вельмі недаўгавечны. Беларускі прэзідэнт Лукашенка пачынаў з даволі высокага крэдыту легітымнасці. Прыйшоўшы да ўлады ў 1994 годзе пад лозунгамі барацьбы з карупцыяй, ён сапраўды рэалізаваў частку сваіх перадвыбарных абяцанняў, у асноўным дзякуючы Хаўрусу з Расіяй, яе велізарнай эканамічнай дапамозе. Але час ішоў, прыхільнікаў менела. Геапалітычная сітуацыя змянялася. Колькасць людзей, якія так ці інакш пацярпелі ад аўтарытарнага рэжыму, расла. Уладу ж аддаваць не хацелася,
занадта шмат дзелаў навараціў. Адпаведна, падаў і ўзровень легітымнасці. А паколькі беларуская сістэма ў вялікай ступені персаніфікаваная, то падзенне легітымнасці прэзідэнта аўтаматычна цягнула за сабой падзенне легітымнасці ўсёй дзяржавы. Лукашэнкава легітымнасць у вялікай ступені трымалася на кантракце. Я вам добры ўзровень жыцця, вы мне палітычную лаяльнасць. Але па шэрагу аб'ектыўных прычын ён больш не можа выконваць сваю частку кантракта. І зараз не мае іншага выйсця, акрамя як уводзіць прамое кіраванне праз сілу. Ёсць і іншыя прызнакі, якія сведчаць аб бандыцкім характары ўлады. Адмена льгот і сацыяльных гарантый, якая імкліва пачалася ў 2007 годзе. Чарнобыльцы і студэнты пазбаўляюцца льгот, знікае бясплатная медыцына і адукацыя, усё менш субсідуецца ЖКХ. Лукашенко адмаўляецца пераразмяркоўваць рэсурсы на карысць насельніцтва. Замест гэтага ўсё больш грошай ідзе на падтрымку самой сістэмы гвалту і кантролю. Усё больш частым і беспакараным робяцца ўжыццё гвалту сілавікамі. І не толькі супраць палітычных актывістаў, але і супраць звычайных людзей, з чаго я пачаў відэа. І таксама важны маркер – гэта гвалтоўнае падаўленне пратэстаў 2017 году, калі выйшаў бунтаваць учорашні электарат Лукашэнкі. З ім расправіліся па прывычнай схеме, як з пятай калонай. Дарэчы, менавіта гэтыя пратэсты і рэакцыю дзяржавы на іх я лічу галоўным пунктам у павароце Беларусі да бандыцкай мадэлі кіравання. У самыя гарачыя дні Лукашенко абраніў фразу, якая, на мой погляд, з'яўляецца знаковой. Мы должны работать на упреждение. Знаете, можно отвернуть на площади голову и 1000, и 2000 отморозков. Усе папярэднія гады Лукашенко і прапагандысты казалі, што пятай калоны адмарозкаў некалькі дзесяткаў, у горшым выпадку пару соцень. А тут наўпрост кажуць пару тысяч. Хаця сам Лукашенко выдатна ведаў, што людзей выйшла нашмат больш. Але ён вырашыў паказаць усім, што гатовы ўжыць гвалт не толькі супраць пятай калоны, але і супраць уласнага народу. І гатовы трымаць у страхе не толькі апазіцыю, але і сваё уласнае насельніцтва. І вось менавіта ў гэтыя самыя дні ўлада ўсімі сваімі паводзінамі дала зразумець, што ранейшая мадэль кіравання «маўчыце, і мы дадзім вам дабрабыт» замяняецца новай «маўчыце, а не тое мы вас адлупцуем». І зараз працягвае праводзіць у жыццё гэтую палітычную мадэль. Такім чынам пройдземся па выніках. Дзяржава утрымлівае за наш кошт праслойку людзей, якія могуць адвольна і беспакарана ўжываць гвалт супраць любога з нас. Супраціўляцца ім забаронена законам. Другое. Тыя ж самыя людзі, якія кіруюць дзяржавай, узбагачаюцца за наш рахунак. Пажыраючы рэсурсы ўсёй краіны, яны набываюць прадметы раскошы для сябе і сваіх сем'яў. Трэцяе. Шараговыя грамадзяне не маюць амаль аніякага ўплыву на прыняцце рашэнняў у краіне. У нас адабралі права вырашаць, як нам жыць. З усяго гэтага вводзім галоўную думку і выснову. Ніхто з нас не абавязаны падпарадкоўвацца ўладзе. Яны нелегітымныя, яны неабраныя, яны не маюць права намі кіраваць. Любое падпарадкаванне ім, ад паходу на прымусовы суботнік да выканання патрабаванняў міліцыянтаў, гэта вымушаны кампраміс, зроблены пад страхам гвалту і прымусу. Любое іхняе рашэнне і ўказанне мусяць быць аспрэчана, апратэставана, праігнаравана кожны раз, калі магчыма. Іхнія законы не маюць сілы. Іхняе маральнае права кіраваць намі раўняецца нулю. Давайте трымаць гэта ў галаве, як у нашым штодзённым жыцці, так і падчас нашай грамадзянскай актыўнасці. Пазбавіць іх легітымнасці значыцца пазбавіць іх улады. З вами был Микола Дедок. Усім добра, критичного мислення.